Лукашенко перавёў свайго баскава з федэрацыі хакея ў гэтак званы Савет Рэспублікі, аб'яўлена пра памілаванне 13 чалавек, а тым часам лукашысты зліквідавалі легендарную арганізацыю Талака. Паважанае гаспадарства, добры вечар, мяне зваць Зміцер Міцкевіч, і вы глядзіце праграму без акрэдытацыі. І менавіта гэтыя тэмы мы сёння будзем абмяркоўваць. А рабіць гэта са мной будуць мае цудоўныя калегі Евгения Парашченко, праваабаронца. Добры вечар. Добрый вечер. Старшыня руху за свабоду Юрый Губарэвіч. Добрый вечер. І Евген Мазура, хакейны спецыяліст, былы дырэктар хакейнага клубу «Локомотив» Ворша. Добрый вечер. Пачнем, давайте, напэўна, з рэчы, якая абмяркоўваецца больш за ўсё, ну яна, ў прынцыпе, і найбольш цікавая. А Лукашенко зняў баскава з пасады кіраўніка Федэрацыі хакея і прызначыў у гэтак званы Савет Рэспублікі. У мяне, вось гледзячы на кар'ерны шлях гэтага персонажа, узгадваецца толькі адна асацыяцыя. Я буду руки твои целовать, я стану грустью в улыбке твоей, и нам никто не посмеет мешать, и не отнимет у нас этих дней. Калі мы глядзелі на гэтае прызначэнне, таксама пачулі вось такую фармулёўку. Бабах. Человек он способный, это я знаю. Я его направляю не только туда, потому что это патриот нашей страны, преданный стране человек. И таких мы не обижаем и не бросаем. Это всем понятно. Но я его хочу видеть там еще как человека способного. У мяне тут адразу пытанне да Евгена. Скажыце, калі ласка, наколькі гэтая характарыстыка праўдзівая? Бо з таго, што я бачыў, пакуль баска ў большасці заўважаны ў розных мутных піларамных схемах, і вось хакейныя поспехі, ну, таксама за апошнія гады мы ведаем, не надта. Дмитрий, ну, я бы сказал так, что он в плане как хоккейный специалист, как менеджер, он действительно способный человек. Но я бы не стал давать ему оценку как члену Совета Республики, потому что, ну, каждый должен заниматься, наверное, делами согласно своей компетенции. То есть, и вы правы, то есть последние годы белорусский хоккей, мягко говоря, в регрессе, и в том числе и это заслуга того же Баскова. Да, у него там были какие-то идеи, какие-то инновационные идеи в плане развития будущего хоккея. Да? Ну, вопрос, что одно дело идеи, а другое дело, как это реализовать. Вот. И, к сожалению, нормально это реализовано не было ничего. Этот проект «Динамо», который, ну, скорее во вред Республики Беларусь идет, чем в пользу, потому что изначально предполагалось, что на базе «Динамо» и КХЛ будут готовиться сборная, а по факту стараниями того же Баскова мы наигрываем канадцев, чехов и скандинавов. Вот и весь результат. И отсюда же и результаты сборной и на чемпионате мира, и на квалификации к Олимпийским играм. Поэтому, не знаю, как по мне, так это его, скажем, просто ему протоптали дорогу, чтобы человек без дела не сидел, и показать, как к лояльным будут относиться в Беларуси. Но это не новость у нас, так последние 20 лет происходит. То есть не профессионализм является мерилом того, где человек работает и какими делами занимается, а скорее лояльность и там, слепая преданность одному человеку в стране. Глядзіце, вось калі взять гэтую вашу з ім ужо вядомую размову. Но если милиционеров будут бить, завтра у нас наступит 90-е. Завтра мы с тобой окажемся в ситуации, когда мы будем выходить на улицу и не знать, у меня сын дойдет там, до школы или не дойдет. Потому что начнут забирать деньги, забирать телефоны, Так что лучше? Вы ўвогуле здзівіліся, калі пачулі ад яго такія фармулёўкі і вось такі тон, то бок такі характар вядзення з вами беседы. Ён і раней характарызаваўся вось такімі паводзінамі і такім стаўленнем да навакольнага асяроддзя і, в прынцыпе, меркавання іншых людзей. Я вам могу сказать таким образом, что Басков до августа 2020 года и Басков после августа 2020 года – это два разных человека абсолютно. То есть, ну, знаете, люди, ну, в его случае, я думаю, что это скорее просто попытка выгоды какой-то дополнительной, вот такое поведение. Вряд ли это прям настолько искренне он верил в то, что не было никакого насилия, там, этих бедных милиционеров, в кавычках, там, избивают и все остальное.
Ему просто было выгодно это говорить, он это говорил. Ну, сейчас он член Совета Республики. То бок вы рэальна здзівіліся, калі пабачылі вось гэтыя кадры. Ну, я подумал, что это какой-то трэш, если честно. Ну, даже если что-то и происходит, ну, все мы не безгрешны, и у всякие бывают ситуации, скажем так, там. Но выкладывать это в общий доступ и так показательно, но это не красит его ни как человека, ни как должностное лицо, потому что все-таки определенные рамки поведения, если у тебя есть должность, и ты отвечаешь за какое-то дело, ну, они должны быть. И одно дело там где-то снимать стресс втихаря там, или в компании близких друзей, а другое дело это все вот так вот на показ делать. Это глупо, как минимум. Па-вашаму, наколькі ўвогуле паводзіны гэтага персанажа нанеслі урон менавіта іміджу хакея як спорта і увогуле вось хакейнай федэрацыі, в прынцыпе хакеістам увогуле в Беларусі? Ну, я, наверное, не припомню, чтобы были такие длинные дисквалификации специалистов именно по линии Международной Федерации Хоккея. То есть, ну, конечно, это подрывает имидж хоккея как вида спорта и в целом имидж Белорусской Федерации Хоккея. Потому что, ну, я же говорю, одно дело, когда ты частное лицо, и ты делаешь то, что ты хочешь делать, то есть, да, там, хорошо ли это или плохо, то есть это там уже со временем какая-то правовая оценка этому может быть дана. Но когда у тебя есть должность, ты лицо белорусского хоккея на сегодняшний день. И вот эта совокупность кадров, попытки вот этой, показа вот этой безоговорочной преданности одному человеку, они и привели вот к этой череде ошибок, там и с ленточками с этими, и с водкой этой, ну и как следствие уже из этого дисквалификации от международного хоккея. І тут яшчэ ж да гэтага вельмі важны момант. Зноў жа цытата. Он умный, грамотный, в жизни он тяпнул горем. Ну, але всім, канешне, больш запомнілася, як ён цяпнуў ужо ў вышэй згаданым эпізодзе. Як думаеце, ён штосьці ўвогуле з гэтай гісторыі вынес для сябе? Было бачна, што ён вот нейкія высновы з гэтага зрабіў? Ці ён рэальна думае, што вот ён робіць все правільна і вось так мусіць быць? Ну, мы поднимали эту тему в том разговоре, который вы слышали. Ну, там скорее досада от того, что это ушло в открытый доступ. Я не думаю, что он сделал какие-то прям такие выводы. Скорее, выводы не отправлять в видео непроверенным людям. Сумна, але тут яшчэ важны момант які. Вось, Юрась, у меня да цябе такое пытанне. Што ўвогуле гэты жэст значыць для ўсёй астатняй краіны? Як вось гэта разумець? Гэта такое паказальнае, вот глядзіце, мы там сваіх не кідаем і, як Лукашенко в прынцыпе казаў, мы вот такім патрыётам, так бы мовіць, паўсюль будзем даваць дарогу. Гэта з аднаго боку. А з другога боку, скажем так, ну, куды далей? Якія далейшыя вось зрухі в, скажем так, працы падобных кіраўнічых органаў мы можам убачыць, калі вось і надалей там будуць падобныя персонажы атрымліваць пасады? Трэба разумець, што такое Совет Рэспублікі. Гэта абсалютна непрыдатны орган, нават у створанай Лукашенка сістэме дзяржаўнага кіравання, які задумаўся хутчэй як дадатковая блакіроўка, калі раптам у ніжняй палаце парламента праявяцца нейкія самастойныя дэпутаты, як это было з групай Рэспубліка ў свой час, і пачнуць падбухторваць большасць, прымаць нейкія непрымальныя для Лукашенка законы, то Совет Рэспублікі як блакіровачны орган, куды дэ-факта людзей прызначаюць ад імя дэпутатаў мясцовых саветаў, і ад самога Лукашэнкі вось гэтыя 8 месяцаў, ён мусіць заблакаваць падобнае рашэнне. Вот адзіная хіба што функцыя, бо нейкай уласнай распрацоўкай законаў яны не займаюцца. Як правіла, гэта людзі перадпенсійнага альбо ўжо пенсійнага ўзроста, якім трэба дапрацаваць чыноўніцкі стаж, каб атрымаць высокія пенсіі. І вось Баскаў там хіба што наймаладзейшы, і адзіная карысць яго як спецыяліста можа быць у тым, што ён паставіць на лёд усіх тых людзей сталага веку, зробіць з іх добрую хакейную каманду і, можа быць, неяк несе ажыўленне вось у гэты орган дзяржаўнай улады. Ну, можа быць, такая карысць ад яго будзе. А, в прынцыпе, то, што адбылося, это дэманстрацыя набліжанаму колу,
што нікога не пакінуць у горы бядзе. Калі знешнія сілы, уплыў якіх Лукашенко стараецца не прызнаваць, не заўважаць, все ж таки змаглі дамагчыся адстаўкі набліжанага да кіраўніка рэжыма спартового функцыянера, і тут нічога з гэтым не паробіш, бо санкцыі, якія атрымала бы цалкам хакейная федэрацыя, калі Басков заставаўся, яны подвышалі гэтыя издержки ў разы просто, то пайшоўшы на саступкі, трэба выдаць кампенсацыю. Вось такое ганаровае месца ў Савеце Рэспублікі, дэманстрацыя атачэнню, што нават калі давядзецца недзе саступіць, вы все роўна атрымаеце кампенсацыю, ну і ваше жыццё пры гэтым рэжыме працягнецца, і адзіны, хто будзе вырашаць ваши лёсы, гэта Александр Лукашенко, а не нехта там звонку ці знутры Беларусі. Гэтае прызначэнне, конечно ж, таксама нарадзіла шмат мемаў. Я не ведаю, ці з'яўляецца Басков прыхільнікам ЦСКА ці нейкіх іншых вайсковых клубаў, але тое, што яго цяпер да канца жыцця будуць параўноўваць з канём, гэта адназначна. Таму што вы ведаеце, напэўна, гісторыю. Лукашенко, можа быць, таксама ведае, вырашыў закасплеіць Калігулу в такі спосаб, які прызначыў в Сенат свайго каня. А тут, улічваючы тое, што гэты Савет Рэспублікі, гэтак званы, яны таксама часта завуць Сенатам, хоць я думаю, што тут у тагачаснага Сената паўнамоцтваў і значэння было значна больш, чым у сённяшняга Савета Рэспублікі, гэтак званага. Все-таки вось такая аналогія прысутнічае. Дык вось, Жень, у мяне пытанне такое да цябе. Скажы мне, калі ласка, як ты думаеш, вось рэакцыя грамадства на гэта, да, вот такія жарцікі, там, зразумела, гэта все вельмі здорава. Але ў прынцыпе, як агулам ставіцца да вось всёй гэтай сітуацыі, каб проста вот і надалей успрымаць гэта ў такім больш-менш пазітыўным рэчышчы? Вось проста з гэтага жартаваць, і таксама вось як думаеш, наколькі ўвогуле на міжнародным узроўні гэта ўспрымаецца? Вот два такіх пытання. Я цалкам згодная з Юрыем пра тое, што не толькі верхняя палата, а абедзве палаты парламента гэта цалкам дэкаратыўны орган, які не выконвае свае функцыі, і заканадаўчая галіна ўлады, як і судовая, у прынцыпе, яны зрошчаныя цалкам з выканаўчай. Таму это абсолютно нефункцыянальныя органы. І такіх Басковых у нас, шчыра кажучы, увесь парламент. Гэта людзі, прызначаныя за сваю лаяльнасць да Лукашенко. Але прыклад Баскова, гэта проста падарунак Лукашенко для Беларусі, для нас усіх, таму што ён паказаў, яскрава прадэманстраваў людзям, якія раней, скажам так, не цікавіліся палітыкай і адмяжоўваліся, якім чынам дзейнічаюць гэтыя ўсе сувязі ў ягонай вертыкалі. Што чалавек, які настолькі адыёзны і настолькі праславіўся сваімі дрэннымі ўчынкамі, ён трапляе у парламент, і ён стаў заўважны проста на кожным этапе свайго шляху. І гэта проста ілюстрацыя для тых людзей, якія вось толькі ў 20-м годзе зацікавіліся тым, чым раней іх немагчыма было зацікавіць. Калі мы не маглі выклікаць цікаўнасць да таго, што такое свабода сходу, што такое свабода слова, што ў нас зрошчаныя ўсе адгалінаванні ўлады, людзі проста прапускалі гэта паміж вушэй, і цяпер пераканаліся на прыкладзе Баскова, як гэта все адбываецца. А што да міжнароднага ўзроўню, там даўно вядома. Там людзі памятаюць, што такое парламент, навошта ён патрэбны, і наш так званы парламент праявіў сябе яшчэ даўно. Не 10 год таму нават. У мяне тут да Еўгена яшчэ пытанне. Я вось прыгадаў адну дэталь. В каментарах пад публікацыяй вось гэтай вашай размовы з Басковым там написали, там один из самых популярных комментаров, что цвікі рабіць бы з гэтых людзей, што вось менавіта суразмоўца Баскова, глыба, так трымацца. Вось у мяне тут такое пытанне асабістае. Наколькі вы, так бы мовіць, мякка кажучы, здзівіліся, калі все гэта пачулі, і вось гэтыя 40 хвілін, то, што мы праслухалі, што вы тады думалі ў гэты момант? Вы ўвогуле вось асэнсоўвалі, што адбываецца і да чаго гэта можа прывесці?
Да, я в тот момент уже, я когда ехал на этот разговор, я уже понимал, что будет происходить по большому счету. Поэтому ну, я морально был готов к этому всему. Вот. А по событиям, которые в дальнейшем происходили, ну, система в Беларуси так работает, что люди без компромата не нужны на государственных должностях, их контролировать невозможно. Они еще, не дай бог, свое мнение начнут высказывать и делать то, что считают правильным, исходя из профессионализма, а не исходя из, условно говоря, желания, там, скажем, быть лояльным кому-то. Ну, вот я понимал, что в ближайшее время потеряю работу, понимал, что, возможно, будет какое-то уголовное преследование. И я еще даже удивился, что мне до октября дали доработать, по большому счету. То есть, потому что разговор состоялся где-то в начале сентября, а 15 октября, если мне память не изменяет, я уволился. Вот. Ну и потом события так начали развиваться, что было понятно, что ну, будет уголовное преследование определенное, скажем так, и поэтому принял решение уехать. И это вообще отдельная история. 36 часов ехал до места назначения. Когда-нибудь книжку напишу по этому поводу. Добра, едзем далей. Вось наступная тэма таксама вельмі цікавая, гэта памілаванне 13 чалавек. Большасць з якіх, канешне, там вот мелі гэтае пакаранне ў выглядзе хіміі. Тут увогуле цікава, гэта што ўвогуле было і на што гэта робіцца цяпер? То бок, як гэты знак прачытаць, Юрась? Па-першае, большасць з гэтых людзей так ці інакш ужо падыходзіла, напэўна, да завяршэння сваіх тэрмінаў, альбо да... Тэрміны былі адносна невялікія, таму там памілаванне істотна ні на што не паўплывала. Это не 4, 6, там 12 гадоў, як маюць некаторыя ўзняволенне. А па-другое, такая невялікая колькасць – это таксама дэманстрацыя таго, што ўсё пад кантролем і ніякіх саступак не будзе. Это нават цяжка назваць сімвалічным жэстам, это хутчэй такая издевка, что ну вот хотели 200, там про что там не памятаю, заявлял Воскресенский, про тых, хто подписал там нейкія звароты на імя Александра Лукашенко, ці просьба о памілаванні, ну атрымаецца самы-самы мізер. А размова про то, каб вызваліць тых больш за 600 чалавек, якія прызнаныя праваабаронцамі палітвязням, ввогуле не вядзецца. А ў цэлых турмах зараз знаходзіцца, напэўна, і больш за 1000 чалавек, якія сталі вязнямі толькі дзякуючы таму, што выказалі сваю грамадзянскую незгоду з падзеямі мінулага года. І 13 чалавек – это размова ні пра што, это нават не заклік да дыялогу з Захадам, як спрабуюць расцэніць некаторыя эксперты, бо Захад проста не ўспрыме такі крок, як тое, што дэманструе гатоўнасць рэжыма ісці на саступкі, пачынаць з чыстага ліста, вызваліўшы ўсіх палітвязняў. Гэта, я нагадаю, адна з галоўных умоваў не толькі заходніх краінаў, якія ўводзяць санкцыі, але і беларускага грамадства. Жень, слухай, а што тады гэта за гісторыя з Воскресенскім? Мне цікава, на што тады ўвогуле гэты персанаж? Калі вот ён піша гэтыя нейкія лісты, а пасля яго вось такімі дзеннямі фактычна проста макаюць мусай в одну всім вядомую субстанцыю. Ну, я яшчэ сказала пра памілаванне з гэтых 13 чалавек. Гэта не памілаванне, гэта не крок насустрач, гэта проста здзек. Таму што ёсць людзі, якія вельмі пільна вам патрэбна вызваленне, яны цяжка хворыя. І, напрыклад, у Гомелі сядзіць у калоніі хлопец Дмітрый Гопта, у якога асаблівасці развіцця разумовага, ён як дзіця дагэтуль, хаця ён дарослы, ён ввогуле не разумее, паўтараў на судзе за адвакатам, які сказаў прызнаць сваю віну. І ягоная маці пісала вось гэтыя лісты, каб яго памілавалі. Ён сам нават не можа напісаць гэты ліст. Ён выйшаў, 13 чалавек, у якіх, як сказаў Юрась, падышлі ўжо тэрміны да канца. Гэта проста плевок у твар. А наконт Воскресенскага мне цяжка патлумачыць увогуле падставу ягоных дзеянняў, але гэта і не істотна, таму што яно абсалютна ні на што не ўплывае. Хіба што тут можам прасачыць
матывы галоўнага суб'екта палітычнага жыцця Лукашэнкі, які зноў жа спрабуе прадэманстраваць сваю ўладу і прадэманстраваць, што ён тут адзіны гаспадар, які мае права прымаць рашэнні. І абсалютна неістотна, колькі людзей напісалі гэтае прашэнне, колькі вызвалілі іх. Пакуль што цалкам вся суб'ектнасць належыць Лукашэнку. Ён размяркоўвае ролі, ён дае гэтаму Васкрасенскаму магчымасць выступаць, заўтра яму забароніць выступаць, заўтра Роман Пратасевіч выйдзе замест яго, там Сафія Сапега, а паслязаўтра ён зноў скасуе сваё рашэнне. Гэта зноў працяг той самай так званай гульні, абразлівай і здзеклівай Александра Лукашэнкі, а не Васкрасенскага. Васкрасенскі не адыгрывае абсалютна ніякай ролі. Я таксама падтрымліваю думкі, што Васкрасенскі не мае магчымасці весці нейкую самастойную гульню ці выказваць асабістую пазіцыю. Конечно, он хотел бы занять нишу той ситуации, якой он апынуўся, и каб это выглядало как некая своеасаблівая роля по нормализации ситуации, так бы мовіць, хотя исходячи з позиции режима. Але для режима он хіба корысны тым, что можа агучваць тыя рэчы, якія бы не ўспрымались з вуснаў ці самога Александра Лукашэнкі, ці ягоных прапагандыстаў. І ось гэтыя рэчы, якія закідваюцца інфармацыйную прастору Юрыем Васкрасенскім, яны ў нейкай ступені абмяркоўваюцца, ацэньваецца грамадская рэакцыя на тое, што ён гаворыць ці прапануе, ну і пасля робяцца высновы. Ось адзіная роля хіба, якая яму зараз адведзена. Як думаеце, можа ўжо весціся гандаль з Захадам наконт, так бы мовіць, перагортвання старонкі? Таму што мне даходзяць звесткі аб спробах Беларусі такі гандаль распачаць і распачаць нейкія перамовы. І ў той жа момант, як не дзіўна, ад некаторых краінаў Захаду таксама, якія шукаюць нейкіх магчымасцяў. Як думаеце, наколькі гэта верагодна і што для гэтага мусіць адбыцца, то бок якія, скажем так, карты мусяць скласціся? Ну, найперш трэба сказаць, што сітуацыя зайшла занадта далёка і прымяніць да тыя сцэнары, якія спрацавалі ў свой час у 2006-2008 годзе альбо пасля 2011 года, тут немагчыма, бо Захад упершыню, напэўна, пабачыў, наколькі сур'ёзная праблема дыктатарскі рэжым Беларусі. І гэта праблема не толькі ўнутраная, праблема не толькі правоў чалавека для грамадзян Беларусі, але і пагроза ў нейкай ступені і для краінаў Еўрапейскага Саюза. Бо сітуацыя з Боінгам альбо імігранцкі крызіс, які зараз разгортваецца на знешніх межах Еўрапейскага Саюза, гэта ўжо тое, што не абмінеш вокам і немагчыма не заўважыць. Таму для Александра Лукашэнкі тут спроба размаўляць з Захадам з пазіцыі сілы, а менавіта так тлумачыцца, напэўна, вось тыя падзеі па мігрантах, якія разгортваюцца, працяг рэпрэсій, не гледзячы на ўсе заклікі, адмова размаўляць з высокімі еўрапейскімі чыноўнікамі альбо нават з кіраўніцтвам некаторых краінаў. І гэта дэманстратыўная адмова, напрыклад, не мець ніякіх камунікацый з Меркель, покуль Захад, маўляў, не збавіць абароты і не адменіць все санкцыі. Ну, размаўляць з пазіцыі сілы можна толькі калі маеш гэтую сілу. Калі твоя вага ў сусветнай эканоміцы, яна мізэрная, і усе выдатна ведаюць, што краіна жыве выключна за кошт расійскіх датацый, ну, дыктаваць свае ўмовы не выпадае. Таму я думаю, што бакі зоймуць доўгатэрміновую стратэгію і будуць, напэўна, спрабуючы так ці інакш праз вось гэтае падвышэнне ставак. З аднаго боку, это увядзенне новых санкцый, з іншага боку, працяг практык па пераследзе грамадзян Беларусі, завядзенне крымінальных справ, глядзець, як сітуацыя развяжацца. Хаця і еўрапейскі бок цудоўна разумее, напэўна, што у гэтым супрацьстаянні ёсць істотная роля Расійскай Федэрацыі, Крымля, і без падтрымкі Пуціна рэжым столькі б не праіснаваў. Ну вось, ці знойдуць ЕС і ЗША магчымасці націснуць на асноўнага саюзніка Александра Лукашэнкі,
Тут пытанне адкрытае. Яшчэ зусім рана казаць пра нейкую нармалізацыю, пра адлігу, пагатоў, пра гандаль, таму што гандаль пачынаецца, калі ў нас ужо ціха, спакойна, трэба правесці новыя выбары. Памятаеце сітуацыю 15-го году, калі былі выпушчаныя палітвязні. А зараз у Беларусі сітуацыя пагаршаецца з кожным днём. Таму што спачатку чакалася, што да канца 2001 году пачнуцца нейкія паслабленні, аднак жа пачалася зачыстка недзяржаўнага сектару і ліквідацыя арганізацыі, пераслед сябраў арганізацый. І гэта толькі тое, што навідавоку, а пераслед у людзей, звычайных удзельнікаў пратэстаў, якіх цяпер знаходзяць па фотаздымках гадавой даўнасці, ён не спыняецца. І таму я мяркую, што гандалю не будзе нават ці захад згодны, не згодны, які хоча нармалізацыі сітуацыі ўсё ж, але сам Лукашенко на гэта не пойдзе, тому што ён пакуль што толькі і закручвае гайкі. Мне здаецца, што нават калі б сам Лукашенко, можа, і захацеў пайсці на нейкі гандаль, яму будзе вельмі складана гэта зрабіць з прычыны таго, што сістэма вся астатняя ні на які гандаль не настроена. Все гэтак званыя сілавікі, все гэтыя тэрарыстычныя арганізацыі ўжо зразумелі, што можна вельмі добра далей эскаліраваць рэпрэсіі, далей працягваць вось гэты чарназём і атрымліваць за гэта вельмі добры прыбытак, так бы мовіць. Ну, там, у форме зорачак на пагоны, ці ў форме там падвышак заробкаў і гэтак далей. Таму яны самі ў гэтым не зацікаўлены, адпаведна, яны будуць ствараць карцінку далейшага напружання, яны будуць далей праводзіць гэтыя рэпрэсіі выключна з той прычыны, што для іх гэта выгадна фінансава і ў сацыяльным плане. То бок тут ужо зараз проста гэты механізм запушчаны, мне здаецца, і спыніць яго будзе вельмі складана. Але у Еўгена хацелася б запытаць, па-вашаму, наколькі беларускае грамадства гатова было б перагарнуць старонку, так бы мовіць, нават пры нейкіх саступках? Ну, я думаю, что, во-первых, по поводу вот этих 13 человек, прошу прощения, выпущенных, это скорее, наверное, попытка прощупать возможности торга. Я бы даже не сказал, что это попытка какого-то торга с Западом. Это скорее вот, как правильно сказали предыдущие ораторы, что торга не будет сейчас в данной ситуации. То есть, но попытки вот эти, я думаю, что будут предприниматься и дальше. Прощупать, насколько лоббисты на Западе делают свое дело правильно, чтобы снять там или не допустить какие-то новые санкции в отношении Беларуси. Вот. Поэтому, что касается общества, то я не думаю, что белорусы способны эту страницу перевернуть. Оно, конечно, со временем все забывается, такие свойства у времени есть. Но те люди, которые выходили на улицы, те люди, которые почувствовали себя белорусами 16-23 августа, то есть я эти эмоции помню до сих пор, и никуда они не уйдут, и я думаю, что они со мной уже на всю жизнь. Я в те дни впервые, наверное, начал гордиться тем, что я белорус, и что вокруг меня такие люди есть. То, что убрали протест с улиц, ведь эти же люди никуда не делись, то есть и то, что они видели, то, что они делали, оно же у них осталось. Просто люди запуганы на сегодняшний день. Настолько беспрецедентных репрессий еще, наверное, и не было у нас за 26 лет. Так, чтобы по масштабам, по тому, как сейчас, действительно ликвидируются неправительственные все организации, там и правозащитные организации. В ситуации, когда права человека в стране отсутствуют как факт, режим считает, что правозащитные организации не нужны. У нас убили адвокатуру, убили судебную систему, то есть сейчас пытаются людей загнать по домам, и чтобы люди молчали. Нет, этого не будет, просто вопрос какого-то триггера. То есть если какой-то триггер произойдет, протесты и на улицу могут вернуться, скажем так. Белорусы не перевернут эту страницу уже никогда, я думаю. Сказали про ціск на недзяржаўныя арганізацыі. У нас тут якраз фінальная тэма. Скаты зачынілі талаку. Але ці зачынілі, знішчылі толькі на паперы. Еўгенія, раскажы, калі ласка, давай патлумачым гледачам, чаму гэта рэальна трагедыя і чым талака крутая.
Я усміхаюся, тому що мені приємно згадувати Талаку. І учора на «Свободі» я прочитала таку формулёўку. Мовляў, улады ліквідавалі Талаку, якой было 36 гадоў. Я цалкам з ёй не згодная. Па-першае, Талацэ і было, і ёсць 36, і будзе 37, і 38, і 39 гадоў, і гэтак далей. Я просто прывяду некалькі фактаў з яе гісторыі. Яна ўтварылася ў 1986 годзе, калі ў Гомель прыехалі на размеркаванне дубаўцы Сергей Дубавец і Тацяна Сапаш. І яны сустрэліся з гомельскімі мясцовымі актывістамі, і яны тады пачалі збірацца ў рэдакцыі ці то гомельскай праўды, нейкай такой дзяржаўнай газеты. Это быў 86 год. Натуральна, што адтуль вядзе Талака адлік, але вось яе форма арганізацыі, натуральна, што рэгістрацыі было некалькі разоў, і некалькі разоў мяняліся гэтыя формы, і ад дзяржавы гэта абсалютна не залежыць. Змест такого падставовага грунтоўна права чалавека, як свабода асацыяцыі, ён прадугледжвае, што арганізацыі, каб лічыцца арганізацыяй, менавіта асацыяцыі, не патрэбна ніякай ні дазвол дзяржавы, ні дзяржаўнае афармленне. Гэта проста воля людзей, жаданне людзей аб'яднацца па сваіх інтарэсах і рабіць супольную справу. І Талака, далей у 86, 80, 89 год нават гаркам камсамолу выдзяляў некае памяшканне ў Гомелі для збору вось гэтых актывістаў. Талака перажывала некалькі крызісаў такіх, што заставаліся там два чалавекі, з гэтых дваіх чалавек зноў нараджалася арганізацыя. Такое было некалькі разоў. Старэйшае пакаленне, якое заснавала Талаку напрыканцы 80-х гадоў, яны у 90-х, на пачатку 90-х сышлі ў так званую палітыку, меркавалі, што удзел у БНФ будзе больш результатыўным, чым у краязнаўчай арганізацыі. Там засталося некалькі чалавек, і з гэтых чалавек зноў нарадзілася Талака. Там нават была нейкі час Талака як філіял выбаранецкіх шыхтоў з іншых гарадоў. І зноў Талака стала Талакой, і другое пакаленне сышло, прыйшло трэцяе, прыйшло чацвёртае. Я, напрыклад, была ў Талацэ напрыканцы 90-х, пачатку 2000-х, а цяпер там абсолютно новыя людзі. Я глядзела суд, вось прыйшлі в суд все. І ліквідаваў ён толькі, скасаваў дзяржаўную рэгістрацыю суд, а людзі все засталіся. Гэта каласальная праца была зробленая за гэтыя амаль што 40 гадоў існавання арганізацыі. І гэта нікуды не падзенецца. Талака застанецца і далей. Хіба што я не казала б у голас пра тое, як будзе далей дзейнасць адбывацца, таму што сёння такі час, паслярэвалюцыйная рэакцыя, трэба сысці ў падполле на пэўны час. Але я ўпэўненая, што праца абсалютна не спыніцца. Гэта велізарныя архівы, гэта людзі, якія з яе выйшлі, і гэта акцыі, якія засталіся ў гісторыі горада. Калісьці ў 2001, на пачатку 2000-х Талака прыбірала Кагальны роў. Гэта старажытнае паселішча, і там было некалькі грузавікоў смецця. Людзі выцягнулі з дна рова, і адміністрацыі гораду давялося даваць машыну, каб гэта смецце было вывезенае. Гэта вельмі істотныя акцыі, гэта як бы частка гісторыі горада. І скасаванне гэтай рэгістрацыі, мне здаецца, што і суд сам разумее, што гэта чыстая фармальнасць, гэта выкананне загаду зверху. Дарэчы, пра фармальнасці. Вось раней, якім было стаўленне мясцовай улады да Талакі? Яны таксама, вось які цяпер, пагарджалі ўсім беларускім, ці нейкае паразуменне можна было знайсці? Гэта ўсё змянілася толькі пасля выбараў? Натуральна, пагарджалі, але нейкае паразуменне можна было знайсці. Стаўленне звычайна, як і было. Шукалі пэўныя кампрамісы, але збольшага, канешне, ваявалі. Таму што гомельскія гарадскія так званыя ўлады, нікім не абраныя, прызначаныя, вядомая гісторыя, яны былі абсолютна не зацікаўленыя, былі і ёсць у развіцці горада, і асабліва ў нацыянальных праяўленнях нацыянальных уласцівасцяў. Юрась, дык вось як тады дзейнічаць у такіх умовах, як прамаваць далей беларускую нацыянальную культуру, калі лукашысцкія акупанты, наадварот, все гэта паставілі перад сабой мэту знішчыць? Так, кароткатэрміновыя эфекты тут дасягаюцца, бо нельга сказаць, што той напады, якія прайшлі на цэнтральна-беларускія выданні, як Тутбай альбо Наша Ніва, яны засталіся без наступстваў. Прызнанне тэлеканала Белсат экстрэмісцкім, заборона, фактично это де-факто приводит до обмежевания
рэпублікацыі, распаўсюджвання інфармацыі і так далее, это аказвае ўплыў. Тое ж самае можа будзе і з грамадскімі аб'яднаннямі. Частка сяброў, асабліва не палітызаваных аб'яднанняў, падумае, што можа быць варта прыпыніць дзейнасць і не трапляць пад пераслед з боку рэжыма, бо такая дзейнасць можа быць прызнана там экстрэмісцкай, незаконнай, і за гэта можна атрымаць пакаранне. Але все гэта кароткатэрміновыя эфекты, якія могуць прывесці да велізарных праблемаў для сённяшняга рэжыма, нават в такім яго выглядзе, які ён ёсць, у бліжэйшай будучыні. Глядзіце, і СМІ незалежныя, і грамадскія аб'яднанні, яны былі ілюстратарам настрою ў грамадстве. І часам улада вось в папярэднім яе варыянце да 2020 года адлоўлівала гэтыя настроі. Напрыклад, рост папулярнасці беларускай мовы праз курсы альбо нацыянальных сімвалаў, вышыванкі. І тут ужо праз БРСМ, праз нейкія бібліятэкі, праз все астатняе ўлада спрабавала перахапіць, паказаць, што так, яна у курсе гэтых трендаў і гатова адпавядаць людскім настроям, таму тут нічога, маўляў, страшнага мець справы з гэтым рэжымам няма. І, напэўна, калі б не гэтыя выбары і вось такі брутальны разгон і збіццё людзей, напэўна, гэта б і працавала. Тое ж самыя праблемы, якія ўздымаліся мясцовымі арганізацыямі альбо праз рэгіянальныя СМІ, на іх рэагавала мясцовая ўлада. Но при ўсім, што эта сітуацыя была до 2020 года дастаткова празрыстая в плане настрояў грамадскіх для і мясцовых і цэнтральных уладаў, яны ўсё роўна праваронілі тыя падзеі, якія адбыліся ў нас год таму. А зараз, калі яны не маюць нават, пабілі ўсе люстэркі, в якія можна было б зазірнуць і пабачыць свой сапраўдны твар, то яны могуць дачакацца такога выбуха і з такога боку, з якога просто ім будзе цяжка вельмі прадказаць. Таму тое, што яны робяць, яны капаюць яму сабе пад нагамі. Ну, я вот поработал и в регионах же тоже. То есть вот последнее место работы в Орше было, ну, относительно небольшой город, да. И там тоже есть интернет-страница такая, СМИ Орша-Еву, то есть ее там периодические материалы какие-то возникают, тоже поднимают проблематику региона. И я вот знаю доподлинно, что местные власти читали этот сайт, причем на регулярной основе. И это было действительно, то есть каким-то таким сдерживающим, наверное, фактором, что вот, ну, безделие люди не допустят. И если что-то происходит плохо, то, ну, хочешь, не хочешь, но ты должен на это реагировать. Все-таки ты там либо назначен, как правило, да, там, каким-то чиновником. А в целом ситуация, ну, по ликвидации СМИ, по ликвидации Талаки, ну, режим, к сожалению, ну или к счастью, наверное, в нашем случае, они не способны создать что-то новое. То есть там уже давно закончились люди-креативщики, которые могут придумать какой-то новый, действительно классный проект. Они однозначно проиграли медиаполе летом, ну, вообще в 2020 году, хотя имели относительную монополию на информацию, скажем так, ну, по ее распространению, они однозначно ее проиграли. А потом, когда уже было поздно, и когда уже, ну, люди вышли защищать свой выбор, защищать свои голоса и права, ну, вот и начались вот эти вот репрессивные... Ну, они по-другому не умеют действовать, просто, к сожалению. То есть, мы не можем что-то создать, мы, значит, будем разрушать, либо копировать те инициативы, которые созданы уже другими людьми. То есть это очень показательно. Вот письмо свободных спортсменов наши после, ну, за честные выборы, скажем так, буквально там через 2-3 месяца появляется там провластное письмо, которое по разнарядке должны все подписать. Ну, это смешно, на самом деле это смешно выглядит, и, ну, и это дает понять, кто есть кто и кто на что способен. То есть, если люди ради какой-то 7-минутной выгоды готовы терпеть репрессии, ну, к сожалению, на таких людях потом и эти репрессии и скажутся. И то, что сейчас происходит, тут даже скорее, наверное, ликвидация Талаки, это больше борьба именно с национальностью белорусской. То есть им невыгодно, мы как белорусы, которые отождествляют себя с белорусским народом, с белорусской нацией, имеют свой язык, имеют свою культуру. То есть это скорее уже идет какая-то русификация, то есть белорусов. И вот такие вот нападки на именно организации, люди, в которых занимаются сохранением белорусской культуры, сохранением белорусского языка,
Это и показывает именно лицо режима к тому, что вот один человек с не очень здоровой психикой выбрал вектор восточного развития. Вось на гэтай ноце мы, паважанае гаспадарства, і скончым сённяшнюю праграму, ды развітаемся з нашымі спікерамі. Ведаеце, не будьце як Дзіма Баскаў, заўжды паступайце згодна са сваім сумленнем. А калгасным лукашысцкім манкуртам я проста хачу нагадаць, што зачыніць вы можаце колькі заўгодна арганізацый, але дух беларускай нацыі і не такіх, як вы, перажываў. Вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.